Добрый день! У эфире канал Алчина Читанка. Читаем на родной мове. Подписывайтесь на мой канал у YouTube. Читаем казки Владимира Караткевича. Мужик и дива одновокая. Пьяный мужик дыбаў з радзін у сястры. Ідзе, хістаецца, дарога ў яго вачах знікае, яліны ў прысядку скачуць, а яму гора мала, спявае песні, толькі чуе раптам: «Пачакай жа, мужик!» Агледзеўся, што затрасца з хваробай, а нікога. Ледзь пайшоў далей зноў. «Ды пачакай жа ты!» Глянуў і бачыць. Сядзіць на двух ялінах дзіва аднавокая, гайдаецца на верхавінах, як на сенніку. Скокнула дзіва на зямлю і пачало перад мужиком расці. У таго і хмель знік. «А што, мужик, калі б мне дзеля развагі з'есці цябе?» Мужик трохі падумаў і кажа: «Развага, вядома, добра, толькі давай я лепш табе раней нешта пакажу». «Ну, кажа дзіва». Мужик выцягнуў крэсіва, выбіў на грыб цяпло, сціснуў яго зубамі, агнём унутр і пачаў дзьмухаць. За зубамі ў яго труд цепліцца, зубы сталі ружовымі наскрозь, і з роту дым заклубіўся. «Бач ты, – кажа дзіва аднавокая, – відаць, што ты чалавек разумны, толькі ўсё адно я цябе з'ем». Мужик засумаваў жыватом, але няма чаго рабіць, сарвалася справа. «А дзе ты мяне есці думаеш?» – пытае. «Я б лепей ля хаты жадаў быць з'едзеным. Тут недалёка, вярсты 4. Пайшлі, – кажа дзіва, – ўсё адно ўвесь азадак мохам аброс». «Так ісці не цікава, – кажа мужик. Давай лепей адзін на другім па чарзе будзем ехаць. Ты сядай мне на шыю і датуль будзеш ехаць, пакуль усіх спеваў, якія ведаеш, не прапяеш. А потым я табе на шыю сяду, і ты мяне будзеш весці, пакуль я ўсіх сваіх не прапяю». «Добра, – кажа дзіва, – я першы палезу». І з гэтым скок яму на горб, сам цёплы, гарачы нават, як кот на прыпечку, мяккі, вось мярзота. Пачало дзіва аднавокае спяваць. Але ж калі патрэбна нешта прыпомніць, яно не прыйдзе ў галаву. Так і тут. Не ідуць песні на язык. Няма чаго рабіць, злез, не праехаўшы нават вярсты. А мужик, як толькі ўскочыў дзіву на горб, так і запеў усім вядомую песню «У папа быў сабака». Ехалі, дзіва хвалявацца пачало. «Што гэта, кажа, за песня гэткая бясконцая?» «Ого, – адпавядае мужик, – калі б ты у маё становішча патрапіла, і не тое б заспяваў». Агеньчыкі вёскі заміргалі. Як жа ж гэта ад дзівы аднавокага пазбыцца, думае мужик. «Хопіць, прыехалі, – кажа дзіва. Абдурыў ты мяне, мужик». Кажа той, «А ты, дзіва, чараваць умееш?» «Эге, ну дык давай мы з табой вып'ем». Дзіва, слова не кажучы, села на мужикову шапку, а калі ўстала, там бутэлька гарэлкі ляжала і розная страва. Выпілі ўдвох, мужик і кажа: «Залезці туды зможаш?» Дзіва падскочыла і туды шчупаком, а мужик коркам бутэльку запхнуў і кажа: «Ведай, як сялянствам размаўляць, падла». І пайшоў да вёскі, а дзіва у бутэльцы варухаецца, каравыя лапкі выпускае, як хрушч з сернікавай скрынкі. Мужик у вёску ўвайшоў, а ўсё прыадчыніць корак і запіхне назад лапку, а дзіва лямантуе: «Я ўсё адно адсюль па кавалачках выдрапаюся». І пачало сыпацца стуль кавалачкамі. Мужик давай гэтыя кавалкі лавіць і зноў на месца піхаць, а сам мармыча: «Вось дзіва, дык дзіва, вачыма не бачу, вушыма не чуў». А ў вёсцы рух, прыбегла нейкая баба да суседкі і крычыць ёй: «Хрысцінка, твой мужик на вуліцы ідзе п'яны, расп'яны і на чарцей палюе». Выглянула тая і сапраўды бачыць такое. Стаіць яе муж на вулцы, разгойдваецца, твар п'яны, вочы без усякага сэнсу. Трымае ў руцэ пустую бутэльку, а другою нешта ў паветры ловіць і запіхвае ў рыльца, асцярожна прыадчыняючы корак, а сам мармыча: «Вось дзіва, дык дзіва, вачыма не бачыў, вушыма не чуў». Владимир Караткевич. Казки. Подписывайтесь на канал Алчина Читанка. До новых встреч!